1930-е годы воздушно-проветерные силы Советского Союза лишились сапраўднай элітай. Хлопцы хотели стать летчиками. Люди верили, что ВПС Червоной армии сапраўды оборонить советскую Украину. Советский час, одной из галоўных легенд чэрвеня 41 года был огненный таран Гастелла. Про его рассказывали, про его снимали фильмы, показывали передачи. Пионерские отряды назывались у гонор пилота. Однако не все так однозначно в этой истории. Сегодня в этом нашем сюжете вы доведаетесь про сапраўдную обставенные околичности подвига пилота Миколая Гастелла, про подвиг пілота Маслова, а так само про інших советских пілотів, які спробували стримати нацистів тут, під Радашковичами, які наступали з боку Молодечна на старую межу. Вельми цікаво, глядіть. З 26 по 29 червня 1941 года тут для Радашковичів Красного было знищено около 10 советских самолетов. Ось тут вёска Плебань. 27 червня 1941 года тут, в этом небе, жихары этой вёски назирали авиационный бой. 3 самолета. Один великий бомбовик, 2 маленьких знішальники. Бились. Ну и врешті-решт советский самолет был сбитый. Ось на этом месте он разбился. Пише в 14 году экипаж майора Логинова был зной. Сам Петр Логинов выпрыгнул с самолета. Ему допомогли мясцовые жихары, допомогли вопраткой. И он врешті-решт дійшов до своих. И потом уже в Москве давал у особливому отделе тлумачення, що до чого і як. А ось його пілоти, вони загинули. В 2014 году пошуковики белорусские знайшли это место, знайшли парежки самолета, и эти люди были перепохованы у вёски Красные. Мы туди поедем и наведаем их могилу, а так само згадаємо інших пілотів 207-го і інших полков далекобомбардировочної авіації, які мужно спробували стримати нацистів у червні 41-го року, які йшли на Мінськ.
У чэрвені 2014 года экіпаж майора Логінова быў пахаваны тут, у вёсцы Красная. Сам майор застаўся жыць, а вось яго сослуживцы, как Шаров, Букаев, Агешин, загинули и вось пахаваныя тут. Яны у чэрвені 41 года спрабавалі спыніць немцаў, якія наступалі з боку Маладзечна, Вільні на Менск. І яны сапраўдныя героі. Мы іх памятаем. Бомбежки нямецкіх колон адбываліся на працягу 26-30 чэрвеня, да і пазней яны віталі. 29-го таксама вельмі шмат самалётаў паляцела бомбіць нямецкія колоны ў раёне Маладзечна-Радашковічы. І вось 29 чэрвеня вось тут, на вялікі жаль, адзін з самалётаў быў збіты. Капітан Весялоў і вось двое яго членаў пахаваны здесь. Усім побач быў якраз было падзенне яго самалёта. Другі экіпаж з гэтай тройкі быў збіты ля вёскі Камянец, куды мы паедзем далей. Гэта трагедыя 41 года, але і гэта і мужнасць і гераізм. Тут не было вогненнага тарана, але тут быў гераізм о тым, што самалёты без прыкрыцця, без падтрымкі ішлі па сутнасці апошні бой, каб стрымаць нацыстаў пад Менскам. Шэраг пілотаў, якія былі збітыя 27-29 чэрвеня 1941 года, тут для Радашковічаў уратаваліся. Яны дайшлі да хутароў і сустрэліся з мясцовымі жыхарамі, запыталі, дзе яны, што яны, як яны. Мясцовыя казалі ім: вось вам цывільная вопратка, апранайцеся і ідзіце побач з нямецкімі калонамі. Калі спыняць немцы, кажыце, што ідзеце з месцаў заключэння. Жыхары заходняй Беларусі добра памяталі хвалі дэпартацыі, якія пачаліся ўжо ў лютым 40-го года. Бачылі арышты нукусаўскія. Яны ведалі, што немцы не будуць чапаць ахвяр сталінскіх рэпрэсій. І вось пілоты так ішлі, і дзякуючы гэтым словам, што яны ідуць з турмаў, якія вось там, на заходзе Беларусі, яны вызваленыя і вяртаюцца ў ўсходнюю Беларусь. Яны змаглі спакойна, бесперашкодна зайсці да лініі фронта, перайсці яе і трапіць у зноў войска, каб змагацца супраць нацыстаў. Гэта таксама адна з старонак таго жудаснага, але гераічнага чэрвеня 41-го. Камянец. Тут у самом цэнтры знаходзіцца яшчэ адна магіла савецкіх пілотаў. Боршталкі, Дворнік і Зуеў. Яны загінулі 29 чэрвеня 1941 года. Экіпаж гэтай машыны ўваходзіў у тройку пад камандаваннем капітана Весялова, які загінуў ля вёскі Сычавічы. Камандзір гэтага самалёта Сашыхін выпрыгнуў, уратаваўся. Быў паранены, але дабраўся да часцей Чырвонай арміі. Змагаўся далей у авіяцыі. Яшчэ адзін член гэтага экіпажу таксама выпрыгнуў, быў паранены, яго расстрэльвалі нямецкія знішчальнікі. Потым быў палон, потым пабег.
мінскія падпольшчыкі, дабраўся да чырвонай арміі і вайну скончыў у савецкай пехоце. В 1941 годзе огненныя штурмоўкі рабілі не толькі экіпажы самалётаў ДБ-3Ф, але таксама і П-2. Па адной з версій, вось тут, зусім побач ад Радашковічаў, якраз огненны таран здзейсніў экіпаж бомбавіка П-2 пад камандаваннем Прысайзена. Но досыць цікавая гісторыя і трагічная гісторыя. 27 чэрвеня 1941 года бомбавік падбіты, і камандзір вырашае направить самолет на немецкую колонну. Дорога зусім побач. Прысайзен не герой Советского Союза, хоць прадстаўленне на ўзнагароджанне яго залатой зоркай і ордэнам Леніна было, але не атрымалася. Чаму? У той момант якраз амаль усё кіраўніцтва заходняй акругі было рэпрэсавана. Павлова расстралялі, Клімоўскіх, іншых. Капец, камандуючы авіяцыяй заходняй асаблівай акругі, застраліўся, убачыўшы трагедыю сваіх самалётаў і сваіх пілотаў. Прысайзен габрэй. Пілот незразумела што, не будзем мы яго ўзнагароджваць. Толькі ў 91 годзе гэты мужны чалавек ужо пасмяротна быў узнагароджаны ордэнам айчыннай вайны. Засталося вось гэтае месца, памятны знак і людская памяць пра той гераізм пілотаў, якія ў чэрвені 41 года спрабавалі спыніць нацыстаў, якія вось па гэтай дарозе спрабавалі прабіцца на Мінск. Трэба памятаць, бо гэтая гісторыя нашага народа, нашай краіны, нашай Беларусі. В 1951 годзе з Менску у Радашковічы прыехала дэлегацыя музея Вялікай Айчыннай вайны. Яны павінны былі знайсці магілу героя Мікалая Гастэлла і перапахаваць парэшткі экіпажа гэтага чалавека якраз у Радашковічах. Але калі ўскрылі магілу, апынулася, што там пахаваны зусім іншыя пілоты. Экіпаж капітана Маслова. Вайсковы камендант Радашковічаў сабраў матэрыялы, узяў смертны медальён і адправіў не па вайсковай лініі, а па партыйнай гэтыя матэрыялы, каб правялі экспертызу. Апынулася так, гэта не Гастэлла, а Маслаў. Яшчэ адным цікавым момантам было тое, што самалёт ляжаў не на дарозе. Ён разбіўся ў полі. Тады пра які вогненны таран ідзе гутарка. Пачалі распытваць мясцовых людзей, і сапраўды апынулася, што мясцовыя расказвалі, не было ніякіх узорваных машын, не было танкаў, самалёт упаў у поле. Здаецца, нейкая нямецкая машына стаяла там, но не больш таго. Што ж здарылася тады? І ці быў вогненны таран? Пра гэта ўсё далей. В 1952 годзе парэшткі капітана Маслова пахавалі вось тут, у самым цэнтры Радашковічаў. Прычым, калі вайсковы камендант Кацельнікаў тут хаваў гэтых людзей, то ён казаў пра гераізм экіпажа Маслова. А мясцовыя думалі, што ж такое? Можа, гэты Кацельнікаў трошкі перапіў? Але вельмі хутка прыйшла з Масквы разнарядка. Парэшткі ізгумаваць і пахаваць на могілках, а тут паставіць помнік і паставіць абеліск Гастэлла. Ну і вось насамрэч паставілі і прывезлі з Краснага якраз абеліск, які стаяў на старым польскім помніку, а паставілі помнік вось якраз гастэллаўскі. Такая вось вельмі цікавая гісторыя, пра якую варта памятаць.
в 1952 году парэшткі экипажа пилота капитана Маслова были похованы на радашковских могилках. В 1993 году пилотов посмертно узнагародили орденами Айчинной войны первой ступени, а в 1996 году президент России Борис Ельцин узнагародил их посмертно зорками Героя России. Тут зараз похованы якраз парэшткі экіпажа, які быў знойдзены ля вёскі Дікшняны. А што ж з Гастэлла? Пра яго сапраўдны подзвіг і пра яго трагедыю гутарка далей. А вось самолет Гастэлла упал тут, зусім побач з вёскай Мацкі, в московских болотах. Здаралася гэта таксама тады ж 26 чэрвеня 1941 года. Самолет уже вяртаўся на ўсход, калі убачыў тут для гэтай вёскі калону нямецкай вайсковай тэхнікі. Два самолета з якраз тройкі Гастэллы полетели на ўсход, а сам Миколай Францевич вырашыў разгарнуцца і атакаваць немцаў, якія ехалі по дорозе. На абрыўшым палёце самолет ДБ-3Ф пайшоў. Бомб не было і стралялі толькі з кулямёта. Насамрэч атрымалася знішчыць некалькі машын. Мясцовыя расказвалі, што здесь штабны автобус перакуліўся, паўсюль леталі дакументы. Але самолет, зразумела, падбілі. У іх быў шанс уратавацца, яны маглі залецець далей у лес і выпрыгнуць, але Гастэлла павёў сваю машыну на таран. Аднак не разлічыў кута. Не разлічыў месца, куды пралецець, і яго самолет пролетел над вёскай и пошел далей. И он разбился ля московских болот. Мясцовые жыхары побегли до места, где упал советский самолет, и там на стропах яны убачили пилота обгорелого. Побач з ім лежали паперы. На одном из листов было написано «Скоробагаты». Позднее дошли парэшткі яшчэ одного пилота. Никто, конечно, не казал, что тут ля Мацкоў загинул экипаж героя Советского Союза Миколая Францевича Гастэлла. Правда, цікавы момент. Жыхары гэтай вёскі ўзгадывалі, что один з членаў экипажа выпрыгнуў з самолета и трапіў у палон. Тэхнічныя асаблівасці машины ДБ-3Ф дазваляюць выпрыгнуць з крыла толькі пілоту. Але калі б Миколай Францевич Гастэлла трапіў у нямецкі палон, герой Советского Союза немцы бы предъявили. Уже 26 ліпеня 1941 года Гастэлла стал героем Советского Союза. Аднак ні адзін з членаў яго экіпажа так і не атрымаў урадавых узнагарод. Усё дзеля таго, што ў дакументах было запісана: адзін з членаў экіпажа выпрыгнуў з парашутам. Здравствуй, дорогая моя милая жена. Дорогая моя, я думаю, ты знаешь, почему я тебе так долго не даю телеграмму. Как видишь, где-то обстановка так резко меняется. Когда я тебе пишу, у нас боевой день. Я уже 4 утра, и вот сейчас 2 дня не завтракаю. В 1969 году
членов экипажа самолета Гастелла поховали у гэтай вёсцы Беларучы. На помніку было написано невядомым пилотом. Позднее уже доставили ось гэты самолет. И здесь написано летчиком экипажа капитана Гастелла. Хутчэй за ўсё тут похованы Скарабагаты и Калинин. Два яшчэ іншых члены экипажа хутчэй за ўсё пахаваны у маскоўскіх балотах. Вось такая трагічная, сумная, але сапраўды вельмі гераічная гісторыя тых, хто сапраўды зрабіў вялікі подзвіг. Вогненнага тарана не было, але быў гераізм ужо ў тым, што яны вылецелі без прыкрыцця і паляцелі выконваць загад. Большасць з іх разумела, што гэта палёт у адзін канец. Хутчэй за ўсё яны не вярнуцца. Але яны паляцелі, яны бамбілі, яны знішчалі немцаў, стралялі і да канца былі верныя свайму доўгу. Яны загінулі, але сёння мы памятаем іх гераізм. І з гэтага складаецца не толькі гісторыя сям'і, гэта складаецца гісторыя нашай краіны, нашай Беларусі.